Дык давай яшчэ раз. Як там пачынаецца? Моя кветка. Моя кветка, яна была выдатная, яна напаўняла Духмянасцю. Яна напаўняла духмянасцю всю мою планету. А я не... Ну? Ай, Тёма, не запоминается. Я на конкурс не пойду. Як не пойдешь? Ну, пробач, але ж ты бачиш, я не могу вывучить свой текст. Ну чаго у мяне ты не знікаеш? Ну няўжо я стратила свае магічныя здольнасці? Прывітанне, феечка! Прывітанне, мои даражэнькія! Ой, якая цікавая у вас шкляначка. А што ў ёй? А што? Гэта чароўны напой. Калі яго вып'еш, успомніш усё, што калісьці пазабыў. Ух ты, здорово! А можно я его выпью? Бо мы завтра с Тёмом удзельнічаем у конкурсе читальников, а текст ніяк не запоминается. А колькі ты яго вучыш? Сёння, с самой раніцы. Тёма, а ты колькі рыхтаваўся? 2 дні. А ў першы дзень усё запомнілася? Амаль што, але на другі дзень усё. Буслік, я здагадалася. Заўтра зранку ты абавязкова ўсё ўспомніш, проста трэба адпачыць. А калі не успомню? Не, лепей я гэты успамінальны напой зараз вып'ю. Прабач, але гэты напой не для цябе. А для каго? У адной казачнай краіне ёсць аратар, які ніяк не можа запомніць тэкст свайго дакладу. А гэтай ноччу збяруцца на сход усе жыхары краіны, каб абмеркаваць важныя пытанні. Аратар! Я нідзе чуў такое слово, толькі не ведаю, што яно азначае. Аратар – гэта чалавек, які прыгожа расказвае пра нешта. Федька, а вы можете зрабіць такі напой для мяне? Буслічак, нешта сёння ў мяне нічога не атрымліваецца, нават не ведаю чаму. А можа, узяць чароўную палачку? Палачка! Палачка! А дзе ж моя палачка? Так, палачка. Тёма, что ты робишь? Ты выиграть на конкурсе хочешь? Хочу, але что будет за оратором? Фея, прыняйце палачку и зробіць яшчэ один чароўны настой. А калі у яе не атрымаецца? А калі у цябе не атрымаецца успомніць словы, мы проиграем. Буслік, зробіш усяго один квіточак. Феечка, и не заўважыць. Ну, добра. Пахне суніцамі, напэўна, смачны. Паважаныя жыхары маёй краіны, сёння я прачытаю вам даклад на тэму, як у нашым каралеўстве трэніраваць памяць. Буслік, ты жартуеш, якія жыхары, якое каралеўства? Запомніце наступныя правілы. Знайшла. Зараз, Буслік, мы зробім запамінальны настой і для цябе. Па-першае, вы павінны паўтараць тое, што жадаеце запомніць некалькі разоў. Зразумелі? Нічога не разумее Тёма. А што з нашым Буслікам? Проста ён настой з гэтай шкляначкі піў. Настой, які прызначаўся для аратара казачнай краіны? Ай-яй-яй, я ж вас папярэджвала. Па-другое, ні ў якім разе не вучыце некалькі тэкстаў адразу, каб не пераблытаць словы. І што, Буслік зараз ніколі з ролі аратара не выйдзе? Феечка, і рабіце што-небудзь. Зараз я паспрабую. Ара, бара, до-рэ-мі, чараўніцтва з Бусліка здымі. Тёма, а калі ў мяне не атрымаецца добра на конкурсе выступіць, ты не будзеш злавацца? Ой, феечка! Ура! Падзейнічала! Безумоўна, не буду. Я так рада, што ты зноў стаў сабой. Дякую вам, феечка. Я рада, што ўсё атрымалася. Але вы, сябры мае, паабяцайце, што больш ніколі без дазволу не будзеце браць чужыя рэчы. Абяцаем! А я, феечка, паспрабую вывучыць словы сцэнарыя сам.
І гэта правільна. А яшчэ я вам раю знаходзіць незвычайныя падыходы да ўсяго, што на першы погляд не атрымліваецца спачатку. А у мяне ёсць ідэя. Тёма, можа, мы крыху зменім сцэнку нашага выступлення на конкурс? Ага, пераробім тэкст пад сябе. Зробім яго больш вясёлым. Упэўнена, у вас усё атрымаецца. Галоўнае знаходзіць выйсце з любога становішча. А як жа аратар? Мы пра яго забыліся? Не забыліся. Вы пакуль мультфільм глядзіце, а я аратару напой адпраўлю. Мультфільм. Так. Ай, усё. Напой у казачную краіну адправіўся. І ў нас, Феечка, атрымалася. Усё расказалі і нават не спыніліся. Мне так падабаецца новы тэкст нашага сцэнарыя. І мне асабліва словы ружы. Вось чаму мы раней не здагадаліся перапісаць сцэнку? А вы, Феечка, прыйдзеце паглядзець на нас заўтра? Вядома, я буду трымаць за вас кулачкі, каб вы перамаглі. Ну а зараз час рыхтавацца да сну. Добрай ночы, сябры. Самых добрых і неверагодных вам сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.